Вітаю вас, дорогие глядачи! Меня зовут Юлия, и сегодня я хочу рассказать вам про один выпадок, які здарыўся са мною надоечы. Абсолютно незалежна ад свайго жадання, я стала сведкай энергічнага абмеркавання ў кніжнай краме. Двое дзяўчатак гадоў гэтак 12 абмяркоўвалі падручнік па этыкеце, проста не адыходзячы ад кніжнай паліцы. Глядзі, абуралася адна. Тут написано, што першым у рэстаран павінны ўваходзіць мужчына. І сапраўды нейкая лухта, пацвярджала другая. А яшчэ падручнік называецца. Абсалютна незадаволеныя кнігай, але цалкам задаволеныя згодай паміж сабою, дзяўчаткі пабеглі па сваіх справах. І гэта вельмі цікавая сітуацыя, калі адначасова і юныя чытачкі, і кніга імелі і не мелі рацыі. Усе мы дзесьці неяк ды чулі, што першай у рэстарацыю ўваходзіць жанчына. У свецкім этыкеце. Так, ды не заўжды так. Справа ў тым, што у дарагія рэстараны, такія, дзе вас на ўваходзе адразу сустрэне метрдатэль, але пры гэтым перад дзвярыма няма швейцара, першым мусіць уваходзіць і ініцыятар наведвання гэтай установы. І вось па гэтай прыкмеце метрдатэль мае поўнае права зрабіць выснову, хто ж усіх сёння запрасіў і хто, адпаведна, будзе аплочваць рахунак. Яму ў выніку яго і прынясуць. Гэта дарэчна ведаць і для пар, і для вялікіх кампаній. Чаму так і навошта ўсе гэтыя ўмоўнасці? Найперш для таго, каб не бянтэжыць гасцей распытваннем у выніку, хто ж нам столькі грошай сёння павінны. Дарагія рэстараны прапануюць якасць перабывання ў той самай ступені, што і смачную ежу. Госці прыходзяць туды за прыгажосцю і разняволеннем, адчуваннем псіхалагічнага і фізічнага камфорта. Тут не месца няёмкасці, мітусні, высвятленню адносінаў і змаганню за дамінацыю. Усё адбываецца лёгка і як бы само сабой. Напрыклад, персанал расступаецца перад госцем, як воды перад Маісеем. Афіцыянт, нават сур'ёзна нагружаны талеркамі, ніколі не запрэтэндуе на тое, каб прайсці першым, адсунуўшы госця ў бок. Не, усе ролі размеркаваныя, усе статусы загадзя вызначаныя. Госць з'яўляецца цэнтральным персанажам. Яму ўся ўвага, яму прапануецца рэлаксаваць і атрымліваць асалоду. І вось патэнцыйнае высвятленне з афіцыянтам, хто ж тут збіраецца заплаціць, можа хоць і не моцна, але непрыемна паўплываць на атмасферу вечара. І лепш гэта паспрабаваць пазбегнуць. У вельмі дарагіх установах той асобе, якая запрошаная, раней гэта звычайна была пані, нават прыносіць меню без цэнаў для таго, каб асоба выбірала стравы, арыентуючыся толькі на свой густ і жаданне. Праўда, яшчэ куды горш для прыемнай атмасферы, калі сакраментальнае пытанне зыходзіць не ад афіцыянта, а самі госці складана спрабуюць разабрацца з фінансавымі аспектамі. Асабліва, калі вячэра, скажам, была романтычным спатканнем, а ўяўленне аб тым, хто колькі цяпер павінны ў людзей разыходзіцца кардынальна. Ну і што тут сказаць? Неспраўджаныя чаканні з'яўляюцца адной з асноўных прычын канфліктаў у романтычных стасунках. Памежна важна высветліць усё загадзя, скарыстаўшыся для гэтага нябёсамі дадзенай нам мовай і яе бязмежным патэнцыялам для апанавання рэальнасцю. Калі партнёры даўно разам, яны, відаць, і так ужо ведаюць, чаго чакаць, а можа ў іх нават і агульны бюджэт. А калі не, калі людзі бачаць адно аднога літаральна ў другі раз, то як ім быць? Лабавыя пытанні не заўсёды з'яўляюцца дарэчнымі, хаця па факце яны лепей за недамоўленасці, але могуць прагучаць даволі груба, занадта прагматычна, а то і быць успрынятымі як ціск. Тут ёсць значна лепшы варыянт. Вельмі просты рэцэпт. Ініцыятар сустрэчы ў прыемным месцы спярша мае сказаць альбо «Я запрашаю вас, ці цябе, у рэстаран». І вось гэтае «я запрашаю» будзе азначаць, што і плаціць стане ён. Альбо ён мае сказаць «А давайце сходзім разам у рэстаран». І гэта азначае, што плаціць вы будзеце асобна, кожны за сябе. Гэта правіла дзейнічае і для пар, і для сяброўскіх кампаній, і кропка. Тут няма чаго ускладняць.
Канешне, вы можаце ў працэсе прапанаваць заплаціць за ўсіх, альбо, скажам, разгледзець такі варыянт, што сёння плацім мы ці я, а наступны раз ужо вы. Ці прапанаваць пакласці гасцінец афіцыенту ад імя ўсіх прысутных за сталом. Але калі вы спярша дамовіліся, што вы запрашаеце, а потым пачынаеце настойваць на аплаце паасобку, то гэта вельмі грубыя паводзіны. Гэта па-за правіламі, таму што атрымоўваецца для другога чалавека пагаршаюцца ўмовы, на якія вы ўжо дамовіліся, а ён, можа быць, на такое не разлічваў і нават не мае пры сабе дастатковай сумы грошай. Між іншым, трымайце лайфхак. Калі надта цікава паглядзець на рэстаранны інтэр'ер, а яны таго вартыя, або проста хочацца апынуцца ў нейкім такім прыемным месцы, але няма ніякага жадання ці магчымасці патраціць купу грошай на ежу, то можна завітаць у рэстаран проста на каву, чай, гарбату, нават без дэсерта. Вось кава там каштуе столькі ж, як і ў звычайных кавярнях. Нічога экстрэмальнага, што прывяло б вас да разарэння. Але ўсё ж варта асобна перш падумаць пра свой вонкавы выгляд, таму што ў некаторых рэстаранах існуе дрэс-код. Яшчэ адзін момант пра асобныя рахункі. За свецкім абедам ці вячэрай усё адно не зусім элегантна доўга абмяркоўваць цану ежы і таму да капеечкі вылічваць, колькі ж кожны чалавек канкрэтна наеў. Таму прынята проста класці афіцыянту столькі крэдытных картак, колькі чалавек збіраюцца плаціць, і ён падзеліць усю суму паміж вамі пароўну. Але вы заўжды можаце ўзяць на сябе задачу пакінуць гасцінец афіцыянту ад імя ўсіх прысутных за сталом. Некаторыя людзі для зберажэння атмасферы вечара ад грашовых разбіральніцтваў нават загадзя просяць афіцыянта прытрымаць рахунак дзесьці па-за зонай бачнасці ад століка. І потым, выбачыўшыся перад іншымі, адыходзіць на хвілінку, каб незаўважна для астатніх гэты рахунак аплаціць. Вось, напэўна, ўсё, што я хацела сказаць сёння. Спадзяюся, вам было цікава, а можа нават карысна. Дзякую вам за ваш час і праяўленую да гэтага відэа ўвагу. Памятайце, што добрыя манеры адлюстроўваюць добрыя намеры, а этыкет – гэта ў першую чаргу спосаб паніжэння сацыяльнай напружанасці. Да новых сустрэч!